Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе зноў Марыя Вайтовіч, а ў нас у гасцях палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Прывітанне, спадар Александр. Добрый день. З якім мы сёння абмяркуем апошнія палітычныя навіны. Заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары, пытанні пад нашым стрымам, калі для вас гэта натуральна бяспечна, і падпісвайцеся на тэлеграм-канал спадара Класкоўскага, ён так і называецца Класкоўскі. Вось, там ёсць шмат цікавай аналітыкі, я думаю, што ўсім будзе цікава. Мы пачынаем і пачнем з апошніх навінаў. Прэзідэнт Ірана Масуд Пезешкіян прыбыў з афіцыйным візітам у Беларусь. Лукашенко назваў сустрэчу даўгачаканай, бо яна планавалася яшчэ на чэрвень, але праз нейкія там сур'ёзныя абставіны яе праводзіць толькі цяпер. Спадар Александр, што цікавага ўжо адбылося на гэтай сустрэчы? Ці заўважылі вы нешта такое вельмі важнае для беларусаў? Якая рыторыка ў Лукашэнкі? Давайте. Ну, глядзіце, па-першае, абставіны трэба падкрэсліць, паводле якіх перанёсся гэты візіт. Планаваўся ён у чэрвені, а тады якраз Ізраіль і тыя ж штаты малацілі па іранскіх ядзерных аб'ектах. Таму і Пезешкіян, прэзідэнт, і духоўны лідар аятала Хаменеі, яны зашыліся ў бункеры, ім было не да візітаў тады. Ну вось, ацалелі, цяпер пачынаюць ездзіць па свеце, і што тычыцца гэтага візіту, то я думаю, што цяпер ён трошкі можа і недарэчы Лукашэнку, таму што толькі з Трампам гаварыў, а цяпер вось такая у двукосці шматвектарнасць з ворагам Амерыкі і рыторыка самога гэтага прэзідэнта, які прыляцеў перад гэтым. Міністр замежных спраў іранскі таксама зрабіў адмысловую заяву. Яна болей ваяўнічая нават, чым у Лукашэнкі. Лукашенко апошнім часам сцішыў гэтыя філіпікі супраць Вашынгтона. Па вядомых прычынах, я думаю, мы яшчэ сёння пра гэта пагутарым. А іранцы, яны не саромеюцца у гэтым плане. Так што я думаю, што Лукашенко можа трошкі і няўтульна сябе адчувае, ну але ж ужо скасоўваць гэты візіт ён не мог. Ну і потым, калі казаць пра супрацу, дарэчы, я б адзначыў, што яны нават не ўтойвалі. І госць, і гаспадар, яны адкрыта казалі не толькі пра эканамічнае, але і пра вайсковае супрацоўніцтва. Ну што можа даць Іран? Вядома, іх фірмовы, так бы мовіць, фірмавы тавар, гэта дроны, гэта шахеды, прымітыўныя, але яны вырабляюцца ў вялікай колькасці. Ёсць звесткі, што і Беларусь мае дачыненне да вырабу гэтых дронаў. Так што вось чым можа смертаноснай зброяй падзяліцца Іран. Добры набытак для мірнага беларускага народа. Ну, я, натуральна, з іроніяй пра ўсё гэта кажу. Так. З іншага боку, сам Іран, як вядома, 40 гадоў пад санкцыямі, яны гэта з гонарам падкрэсліваюць і цягнуць Лукашэнку ў свой акоп. Вас душаць гэтыя праклятыя імперыялісты заходнія, нас душаць, і мы павінны трымацца разам і даваць ім адпор. Таму сапраўды пэўныя перспектывы на іранскім кірунку, я думаю, што ёсць у Беларусі, ім усё патрэбна. Таму што і тэхніка нейкая вось можа туды пайсці. Сёння ішла, здаецца, гаворка, што там камбайны беларускія будуць збіраць у прыватнасці. Ва ўмовах ізаляцыі, я думаю, што тавар нават не самай лепшай па сусветных мерках якасці можа туды пайсці. Хаця лагістыка цяжкая, далекавата, і вось летась быў таваразварот, калі не памыляюся, 135 мільёнаў долараў. Калі экстрапаляваць вынікі першага паўгоддзя сёлета, да канца года можа быць 150 мільёнаў. Ну, гэта не сказаць, каб мізер, але і не каласальныя маштабы. Яшчэ можна згадаць, што Беларусь спрабавала ў свой час і нафту дабываць там у Іране, але нешта не зраслося, так бы мовіць. Потым у Беларусі спрабавалі аўтамабілі іранскія Саманд вырабляць, але аказалася, што гэта нейкая састарэлая мадэль, якую яны ў французаў злізалі ў свой час. Ну, натуральна, страна краіна ў ізаляцыі, таму чакаць нейкіх тэхналагічных прарываў ад гэтай супрацы не выпадае.
Дзякую вялікую. Сапраўды яны не хаваюць, палітыкі не хаваюць сваіх вось такіх пяшотных сяброўскіх такіх вось стасункаў. Мы не сябруем супраць кагосьці, кажа Лукашенко, мы ўсё робім на карысці нашых народаў, іранскага і беларускага народу. Так вось кажа Лукашенко. Цікава, што вось мы не сябруем супраць кагосьці. Ён нібыта гэтаму Трампу ці камусьці ён пасылае сігнал, ну я б, можа, з ім не сустракаўся, але вось ужо прыйшлося, вось як заўсёды, так? У сваю чаргу Пезешкіян азначыў той факт, што ў нас агульныя пазіцыі і погляды на агульныя пытанні сусветнага значэння, а таксама, што Іран і Беларусь знаходзяцца пад заходнімі санкцыямі. Дарэчы, Лукашенко раптам сказаў так, што ён лічыць, што эканамічным тэрарызмам, так, ён назваў эканамічным тэрарызмам нібыта незаконныя абмежавальныя меры, уведзеныя супраць Мінска і Тэгерана калектыўным захадам. То бок, Лукашенко, які яшчэ нядаўна нібыта не звяртаў увагі на гэтыя санкцыі, тут робіць такія гучныя заявы. Не вельмі смела у той час, калі вось у яго толькі-толькі пачынаюцца нейкія прамовы з Трампам. Ну, Лукашенко чалавек імпульсіўны, ён, мякка кажучы, любіць пагаварыць, і язык яго часта падводзіць. Вось у цяперашняй сітуацыі, калі неяк пачалі яны наводзіць масткі з Вашынгтонам, афіцыйны Мінск я маю на ўвазе, то лепей было б трошкі прытрымаць язык, ну, але Остапа панесло, відаць, у гэтай сітуацыі. Ну, дарэчы, можна згадаць, што калі было вось гэта інтэрв'ю знакамітае з Саймонам Шустером, амерыканскім журналістам, карэспандэнтам часопіса «Тайм», то Лукашенко таксама з аднаго боку ён і нахваліваў Трампа, а потым сказаў, ну, Трамп жа балбатун, згадзіцеся. То бок таксама вось экспромтам у яго вырвалася. Ну, тут, відаць, трэба ўлічыць, што Трамп наўрад ці чытае выказванні Лукашэнкі, ці глядзіць адпаведныя відосы, бо гэта даволі сумная карціна, па вялікім рахунку гэта паўтарэнне адных і тых жа стэрэатыпаў, гэта такая заезджаная кружэлка, мы гэта добра ведаем, шмат гадоў ужо пра гэта чуем. Карацей, наўрад ці хто з памочнікаў сказаў Трампу, памятаеце, як там у Мауглі, што яны называлі цябе земляным чарвяком, таму што Трамп у адказ назваў яго глыбока паважаным прэзідэнтам, магутным лідарам і гэтак далей. Ну, гэта асобная цікавая тэма. Чаму Трамп раптам зацікавіўся вось гэтым далёкім балотным дыктатарам, хоць усе кажуць, што, можа, ён і на мапе тую Беларусь не знойдзе, а тут раптам ён двойчы вось пра гэту 1300 палітвязняў. То бок, вось, канешне, гэта рэч сенсацыйная і цікава будзе, як будзе развівацца гэты сюжэт. Мы пра гэта яшчэ пагаворым, дарэчы, так, але я хацела яшчэ задаць такое пытанне. Вы ўзгадалі там тэгеранскую, умоўна кажучы, нафту, так? А сёння была яшчэ навіна такая, што ўзнавіліся пастаўкі расійскай нафты ў Венгрыю праз Беларусь і Украіну. Вось, ну, яны прыпыняліся там на нейкі час, зноў узнавіліся. Міністр замежных спраў Венгрыі там падзякаваў намесніку міністра энергетыкі там Расію, так, за хуткую ліквідацыю шкоду. Маўляў, яны там чакаюць, што Украіна ўжо не зробіць ніякіх нападаў супраць трубаправода. Пра што гэта нам гаворыць? Увогуле, тое, што ўзнаўляецца гэтыя пастаўкі, што якая пазіцыя зноў Венгрыі ў гэтай сітуацыі, так, зноў там, ну, ідзе насуперак усім, ці што? Ну, Венгрыя ў еўрапейскім звязе, як вядома, такі, як французы кажуць, «enfant terrible», вось, жахлівае дзіця і паводзіны адпаведныя. Лічаць Орбана прарасійскім, але гэта не зусім так. Ён думае найперш пра выгаду для сябе, ну і для сваёй краіны, таму што, глядзіце, вось прымаюцца там 18-й, 19-й пакет санкцый, яны ж прымаюцца кансэнсусам. То бок, вось, калі Венгрыя там лямантуе, крычыць і пратэстуе, гэта па ўсіх медыях разносіцца, а калі ў выніку ёй нешта даюць, і яна ціхенька далучаецца да гэтых санкцыяў, пра гэта меней гавораць. Але ж далучаюцца ўсе гэтыя пакеты з яе ўдзелам прынятыя. Так што тут пераацэньваць нейкую прарасійскасць Орбана я б не стаў. І гэтаксама яны там, вось, улады узнялі вялікі шум з нагоды таго, што украінцы пашкодзілі там нейкую трубу. Ну, прабачце, а чаму вы не крычыце, калі Пуцін руйнуе украінскія гарады, калі людзі гінуць, мірныя жыхары, там гэтыя трагедыі
ведае кожны дзень, гэта валасы дыбам. Хаця ўжо з іншага боку свет напэўна і прызвычаіўся да гэтых жахлівых навінаў, і вось гэта страшна. Так што Орбан, ён гуляе ў сваю гульню, і цяпер таксама ён прыціснуты абставінамі. Ён, так бы мовіць, паміж двух агнёў апынуўся, таму што як адзін з варыянтаў для сустрэчы Пуціна і Зеленскага называюць менавіта Будапешт, і таму яму трэба тут ужо болей нейкую нейтральную пазіцыю займаць. Ну і Трамп наехаў, наколькі я памятаю, таксама на Орбана, мовляў, чаго ты там надта выступаеш. Таму, хоць па духу яны блізкія, Орбан аўтакрат і такія ж замашкі ў Трампа, ну, Трамп яшчэ не дасягнуў дасканаласці ў двукоссі ў гэтым плане, таму што ўсё ж такі сістэма стрымак і процівагаў працуе ў Штатах. Вось мы бачым, што і Радыё Свабода ён хацеў у бараноў рог скруціць, але цяпер суд дапамагае аднавіць фінансаванне, і тое ж тычыцца тых вось амерыканскіх інстытуцый, якія займаліся прасоўваннем дэмакратыі, падтрымкай дэмакратычных сіл і медыяў ва ўсім свеце, таму ўсё тут не так чорна, магчыма, выглядае ў перспектыве. І таму, вось, бачыце, Трамп, ён такі экстравагантны, непрадказальны, вось і на Орбана наехаў, таму яму таксама цяпер даводзіцца круціцца і чухаць патылец. Дарэчы, пра сітуацыю ўжо выказаўся міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сібіга, і вось вы, спадар Александр, кажаце, што вось Орбан гуляе ў сваю такую гульню, ён кіруецца цікавасцямі сваёй краіны, так? Але вось спадар Андрэй Сібіга, ён нагадаў, што Венгрыя на працягу доўгага часу мэтанакіравана захоўвала энергетычную залежнасць ад Расіі. Сапраўды мэтанакіравана гэта было? Ну, просто ім было гэта выгадна. І, дарэчы, гэта яшчэ адна з прычын, чаму мы з вусна Орбана чуем пра расійскую рыторыку. Просто Москва, скажем так, Москва падсадзіла на гэтую іголку. І Венгрію, і некаторыя іншыя краіны былі залежныя, і на нафтавую, і на газавую іголку. Але вось тая ж Нямецчына, напрыклад, здолела саскочыць з гэтай іголкі. Яны фактычна, наколькі я ведаю, адмовіліся ад расійскага газу. Так што гэта цяжка, гэта ударыла, дарэчы, па эканоміцы. І гэта, між іншым, да пытання пра санкцыі. Вось верыць у іх як у нейкі фетыш не варта. Вось гэта я ўжо кажу і пра рыторыку беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну, праўда, яна цяпер змяняецца. Мы потым, магчыма, пра гэта яшчэ пагутарым. Яны болей гнутка, улічваючы Трампа, ягоны гэты экстравагантны, нестандартны, мякка кажучы, падыход, яны таксама ў гэты фарватар хочуць убудавацца. Але я хочу закончыць сваю думку, што надта гэтыя санкцыі ўзмацніць, надаць ім такі вось тэрмаядерны характар, каб яны разбурылі рэжымы Лукашэнкі і Пуціна, ну гэта нерэальна, бо яны ўжо б'юць і па еўрапейскім бізнесе, па іх інтарэсах, і таму тут ужо, як лічаць многія эксперты, амаль што дасягнута верхняя нейкая мяжа. Так што гэта не цудадзейны інструмент, і ва всякім разе гэта такі інструмент, які варта ўжываць гнутка. Дзякуй вялікі. У нас пытанне з чата адразу. Спадар Віталій пытаецца, чаму ўвогуле, гледзячы на тое, што як паводзіць сябе Венгрыя, як паводзіць там яе палітыкі, так, чаму ўвогуле яе не выкінуць з Еўрасаюза? Ось так радыкальна. Можна так зрабіць? Ну, гэта таксама цяжка, напэўна, таму што я не юрыст, не ведаю ўсіх дэталяў, але Еўразвяз гэта бюракратычная арганізацыя, там у большасці выпадкаў патрэбен кансэнсус. Акрамя ўсяго іншага, глядзіце, Венгрыя гэта краіна ў сярэдзіне амаль што Еўропы, і лагістыка, транспарт. Вось паглядзіце, колькі праблем стварыў Брэкзіт, і не толькі для брытанцаў, але і для астатняй Еўропы таксама. Таму адмаўляцца ад гэта дасягнення, калі фактычна празрыстыя межы, хоць цяпер не зусім празрыстыя, праз мігрантаў, найперш, гэта таксама асобная цікавая такая тэма. Тым не менее, я думаю, што не гатовы Еўразвяз ісці на такія радыкальныя крокі. Ні адна Венгрыя такая, цяпер і ў Славакіі падобны паварот. Увогуле такі марш правых сіл па Еўропе ідзе. І ў Амерыцы таксама Трамп фактычна прадстаўнік такога
кансерватыўнага палітычнага руху, хоць ён гуляе сам па сабе, увогуле цяжка яму нейкі прыклеіць ярлык. І потым я ўжо казаў, што ў выніку ж Венгрыя далучаецца да рашэнняў еўразвязу. Проста такі скандальны характар, каб сабе болей урваць. Ну, у сям'і, так бы мовіць, бываюць і нейкія, груба кажучы, паршывыя авечкі у статку, таму мірацца ўжо і знайшлі падыходы да гэтага Орбана. Трошкі, як я памятаю, нейкі пакет санкцый прымалі, ён упарціўся, потым яго запрасілі на кубачак кавы ў калідор, ён вярнуўся і ўжо ён згодны. Ну, нешта атрымаў. Вось такая пазіцыя. Ну, прызвычаіліся ўжо, напэўна. Дзякуй вялікі. Дональд Трамп і Уладзімір Зеленскі адмовіліся ехаць у Маскву на сустрэчу з Пуцінам, аднак Беларусь гатовая арганізаваць перамовы на вышэйшым узроўні. Так учора Наталія Эйсман перадала усім такое жаданне і такую прапанову ад Лукашэнкі. Тым часам у Вашынгтоне ўжо пачалі прапрацоўваць сістэму гарантыі бяспекі для Ўкраіны, а Трамп заклікае Пуціна быць рэалістам. Ці можа Мінск зноў апынуцца ў цэнтры міжнароднай гульні? Якая будзе роля Лукашэнкі і чым гэта пагражае для рэгіёна? Пра гэта вось мы будзем разам са спадаром Александром Класкоўскі сёння яшчэ размаўляць. У мяне такое першае пытанне, спадар Александр. Чаму Трамп і Зеленскі ўсё ж такі адмовіліся ад Масквы, што гэта значыць для дыпламатычнага працэсу? Дарэчы, вось ужо апошнія навіны такія былі, што Пуцін пакуль нічога не адказвае наконт бліжэйшай сустрэчы. У Маскву яны не едуць, зразумела, так? Вось, ну і я тут памаўчу. Ёсць ужо такія меркаванні аналітыкаў, што хутчэй за ўсё Пуцін увогуле не будзе сустракацца з гэтым Зеленскім. Цяжка прагназаваць у гэтай сітуацыі, але глядзіце, чаму вы спыталіся, чаму ў Маскву не хоча Трамп ехаць. Ну, адзначым, па-першае, што пасля сустрэчы на Алясцы было шмат крытыкі ў бок Трампа. Не, Масква, маскоўскія прапагандысты прыгалі, скакалі ад радасці, а вось на Захадзе Трампа крытыкавалі за тое, што надта ён шмат пашаны даў Пуціну. Вось гэтаму агрэсару, маўляў, якога рукі па локаць, па плечы ў крыві. Ён там і чырвоную гэту дарожку дывановую пасцяліў, і воплескамі яго сустрэў, і ў свой браніраваны лімузін пасадзіў, і гэтак далей. І ўсяляк там яго параўноўвалі з нейкім улюбёным юнаком на першым спатканні. Так ён выглядаў. Вось. Але я думаю, што Трамп пры ўсёй сваёй такой дубовасці, якая знешняй, вонкавай, ён прыслухоўваецца да крытыкі, і паглядзіце, як ўсё ж такі яго пазіцыя змянілася пасля таго, як дружна ў Вашынгтоне еўрапейскія лідары апрацавалі яго псіхалагічна. Гэта асобная вялікая тэма, і я не чакаў нават, што так скаардынавана яны прадумалі, і трошкі ліслівасці, ведаючы, як ён любіць, калі яго вялікім і міратворцам называюць. Але разам з тым яны дзяўблі адно і тое, што па-першае, трэба спачатку неяк спыніць агонь, а не пуцінскую прапанову прымаць, што вось адразу давайце мірную дамову, фундаментальна ўсё вырашым. Гэта такая адгаворка ад Маска, каб працягваць вайну, спрабаваць праціснуць фронт украінскі і захапіць як мага болей зямлі. І вось пра гэта казалі і пра гарантыі Украіны, і Трамп, здаецца, часткова змяніў свой пункт погляду і пачаў ужо турбаваць Пуціна, што, маўляў, ты ж апусціся на зямлю. Так што, вось, бачыце, тут такая інтрыга. Кажуць, што Трамп схільны пракламаваць тыя тэзы, якія ён ад апошняга па часе суразмоўцы пачуў. Таму тут вот і цяжка неяк прагназаваць, прадракаць, як гэтая інтрыга будзе развівацца далей. Вось... Так? Закончу, калі можна, адказ на пытанне. Пра шансы Мінску на тое, ці будуць тут нейкія сустрэчы ў межах гэтага мірнага працэсу. Я б хацеў для пачатку падкрэсліць, што гэты працэс можа быць доўгім, шматэтапным, шматступенным. У кагосьці можа такое лёгкае, аблегчанае ўяўленне, што вось сабраліся там на дваіх ці на траіх, калі Трамп будзе ўдзельнічаць, 3 прэзідэнты, і вырашылі ўсё. Мір, дружба, жуйка, так бы мовіць. Як у тым анекдоце, так?
Так не будзе. Гэта, на жаль, не анекдот, гэта трагічная гісторыя, якая ўжо 3 гады нават болей доўжыцца. І пакуль што канца не бачна, хаця ў мяне такое вось адчуванне, што ўсё ж такі пакрысе да нейкага фіналу гэта крывавая частка ідзе. Дык вось, я хацеў сказаць, што будзе, магчыма, яшчэ не адна сустрэча, і потым мірныя перамовы гэта складаны працэс, калі будуць дэлегацыі, шэрпы так званыя будуць прапрацоўваць нейкія прапановы, каб потым лідары ж самі не пачынаюць там, гэта толькі ў Тэгеране кажуць, там Чэрчыль і Сталін на сурвэтках літаральна дзялілі мір. Цяпер наўрад ці такое будзе, ніводны з бакоў не хоча ні пядзі, ні сантыметру, ні дзюйму саступіць, і таму гэта будзе доўгі шматэтапны працэс. І вось нейкая частка гэтага працэсу, ці там трохбаковая гэта сустрэча, ці, напрыклад, тая частка перамоваў, якая будзе тычыцца абмену ваеннапалоннымі і целамі загіблых, і гэты працэс ужо ідзе праз Беларусь, гэта могуць неяк фармалізаваць таксама. Таму тое, што Мінск акажацца ў цэнтры гэтага працэсу, гэта нерэальна. Хоць некалі Лукашенко пра гэта марыў, мы памятаем, як ён цвіў проста, як ён быў на 7-м небе ад радасці ў лютым 2015 года, калі тут ён прымаў у Мінску саміт нарманскай чацвёркі, як ён велізарны гэты букет Ангелі Меркель уручыў, хваліўся потым, што каву вёдрамі там насіў, і ўвогуле загарэўся ідэяй ператварыць Мінск у Хельсінкі-2, як ён тады казаў. Ну, Хельсінкі-2 не будзе, але факт тое, што сапраўды кантынент мае патрэбу в перафарматаванні, у перазагрузцы сістэмы рэгіянальнай бяспекі. І гэта будзе доўгі працэс, ось як некалі быў той самы хельсінскі працэс. Заключны акт, гэта быў такі вянец, а яму папярэднічала доўгая чарнавая праца. Дык вось нейкія этапы такой працы, калі ўсё пойдзе ў гэтым рэчышчы, дай Бог, яны могуць быць і ў Мінску. І тут, дарэчы, выбачайце, не даю вам слова сказаць, каб не забыцца, яшчэ адзін момант хацеў падкрэсліць. Тут таксама такая, ведаеце, маральная калізія для праціўнікаў Лукашэнкі. Вось калі ён сарве гэты куш, добра гэта ці дрэнна. І тут, на мой погляд, варта пераступаць праз пачуццёвасць, ну, несправядліва. Дыктатар, які здушыў гэта паўстанне 20-го года, і раптам яму такія бенефіты. Але з іншага боку, тут варта цвяроза разумець, што калі неяк Беларусь будзе ўлучана ў гэты працэс, то гэта робіць болей трывалая яе суб'ектнасць. Гэта нейкая хаця б хісткая, адносная гарантыя ад таго, што Пуцін зжарэ заўтра Беларусь. Усё ж такі зжыраць гэту міратворчую пляцоўку. І той жа Лукашенко, якога Пуцін хоча зацягнуць глыбей у свой акоп, можа сказаць, ну, Володя, ты ж разумееш, мы ж тут міратворцы, нам это зашкварно, так бы мовіць, рабіць. Так што тут трэба болей прагматычна, мне здаецца, глядзець на сітуацыю. Не заўжды тое, што добра для Лукашэнкі, гэта абавязкова кепска для Беларусі. Вось гэта няпростая ісціна, але каму-кольвік з апазіцыйных прамоўцаў таксама варта было б гэта мець на ўвазе. У меня ёсць наконт гэтага пытання, але спачатку яшчэ задам іншае, вернемся трохі назад, і ўжо трошкі ўзгадалі з вами, так, тэлефанаванне Трампа Лукашэнку. Вось гэтага нестандартнага Дональда Трампа, які вось раптам не ведаў, нібыта не ведаў, дзе там якая Беларусь, хутчэй за ўсё, канешне, ўсё ж такі ведаў, канешне, але не цікавіўся асабліва, і вось ён тэлефануе. Чаму ён патэлефанаваў, мне засталося пытанне, чаму ён патэлефанаваў і падзякваў Лукашэнку за вызваленне палітвязняў праз столькі часу пасля гэтага вызвалення? Чаму толькі напярэдадні гэтай сустрэчы на Алясцы? Болей за тое, ён літаральна з самалёта званіў, калі ўжо ляцеў на Аляску. Здавалася б, ён павінен быць засяроджаны менавіта на сустрэчы з Пуціным, як знайсці падыход, але можа вось ўсё ж такі мае пад сабой грунт тая версія, што у Лукашэнку ўбачылі такую асобу блізкую да Пуціна і чалавека, які можа дапамагчы нейкі ключык ад пуцінскай душы знайсці.
Ва ўсякім разе Лукашенко так сябе прадаваў, так бы мовіць, у гэтым інтэрв'ю Саймону Шустару. Ён паказваў, што і сапраўды нават аб'ектыўна паглядзіць, яны кожны год на Валааме, а так кожны месяц амаль што сустракаюцца і падоўгу. І гэта зноў жа вось штрых да пытання, ці зусім Лукашенко марыянетка ці не. На што з марыянеткай трое сутак на Валааме там пра нешта сакрэтнічаць. Можна было проста пазваніць у Мінск, сказаць, і той бы ўзяў пад казырок. То бок тут не зусім так. Я зноў жа супраць спрашчэння. Так, залежнасць Беларусі ад Расіі велізарная, але гэта такая ўзаемная залежнасць, гэта сімбіёз двух дыктатараў, так бы мовіць. І Трамп гэта разумее, іначай бы ён не званіў, на што нейкай драўлянай ляльцы званіць. Усё ж такі яны бачуць у Лукашэнку нейкага палітычнага суб'екта. І вось, магчыма, Трамп хацеў, акрамя ўсяго, і параіцца, можа, з Лукашэнкам, ці праз Лукашэнку нешта Пуціну перадаць. Гэта таксама не выключана. Магчыма, таксама, што быў зандаж глебы наконт сустрэчы двухбаковай паміж Трампам і Пуціным у Мінску. Гэта малаімаверны, але зусім не фантастычны варыянт, таму што ў Маскву Трампу зашкварна ехаць, а Мінск з аднаго боку гэта для Пуціна вельмі камфортна па зразумелых прычынах. Тут яго не дастане ніякі гаагскі трыбунал. А з іншага боку гэта нібыта і нейтральная тэрыторыя. Так, ну, дык Лукашенко ж ужо і прапанаваў там, так? Так, Лукашенко прапанаваў ужо Трампу, так, прыехаць у Беларусь, і Трамп нібыта, не адмовіў, як мінімум, пакуль, так? Гэта магчыма, сапраўды. Вось, сябры, жывем у цікавыя часы, можам назіраць, як узурпатар, дыктатар, страшны узурпатар, дыктатар Лукашенко ператвараецца ў такога голуба міра, вось, для Украіны. Хто ведае? Ключык, як вы сказалі, так, у душу Пуціна. У мяне яшчэ пытанне, якая палітычная роля яшчэ Лукашэнкі ў гэтым працэсе можа быць, і што ён галоўнае можа атрымаць у выглядзе легітымацыі для сябе? Спачатку яшчэ адзін штрых да папярэдняга блоку нашага абмеркавання пра цікавасць да Беларусі і пра адказ Трампа, што я чакаю ў будучыні сустрэчы з Лукашэнкам. Хтосьці вырашыў, што гэта абавязкова будзе сустрэча там, можа, з Пуціным, можа, на траіх, з Зеленскім і Пуціным, але тут можа быць і іншая матывацыя, і іншая ён мае на ўвазе. Я хачу зазначыць, магчыма, не ўсе ведаюць, што зяць Джаред Кушнер, это муж старэйшай дачкі Трампа, ягоныя продкі гэта выхадцы з Беларусі, гэта беларускія габрэі, якія цудам выжылі падчас нацысцкай акупацыі, былі ў партызанскім атрадзе, гэта такая проста галівудская гісторыя. Вось. І Трамп вельмі гэтага Джареда Кушнера паважае. І гэта сямейства наведвала Беларусь, яны дзецям, унукам паказвалі гэты Навагрудак, дзе гета было і гэтак далей, ахвяравалі грошы там на нейкі мемарыял ці музей. Таму гэта цікавы вельмі сюжэт, і ўлічваючы, што для Трампа вось такія роднасныя сувязі, іншым разам важнейшыя за нейкія палітычныя фармальныя рэчы, можа быць і гэты аспект прыцягвае яго да Беларусі. Магчыма, ён меў такога кшталту, хутчэй, сямейную паездку у Беларусь. Гэта не выключана. Гэта не выключана, як і нейкая частка, як я ўжо сказаў, перамоваў, частка мірнага працэсу. Таму што, глядзіце, некалі цяжка было ўявіць, увогуле немагчыма. Калі б нехта месяц таму сказаў, што Трамп затэлефануе Лукашэнку, сказалі, ты вар'ят поўны. Некалі казалі, што Ціхановскі або зусім не выйдзе, або выйдзе самым апошнім з палітвязняў. А тут вось такі нечаканы фінт з боку Лукашэнкі. Так што я з вами згодны, мы жывем у сапраўды цікавы і непрадказальны час. І, дарэчы, для аналітыкаў, для журналістаў, з аднаго боку, гэта выклік такі, і ёсць пра што пісаць, ёсць пра што размаўляць, а з іншага боку, вось, у прагнозах вельмі лёгка сесці ў галёш, таму што не ведаеш, што ад гэтых гульцоў, якія трошкі крэйзі, а можа і не трошкі некаторыя, чаго ад іх заўтра чакаць. Ну і наконт таго вы запыталіся, што можа атрымаць Лукашенко. Ён ужо даволі празрыста такія тоўстыя рабіў намёкі, што пора ўжо амерыканскаму боку
Ён сказаў, нават ён трошки малюе себе так, што амерыканцы перад ім там на задніх лапках ходзяць. Я ім сказаў, ідзіце, думайце. Ну, натуральна, гаворка ідзе пра аслаблення нейкіх санкцый. Вось як пісала у лютым газета «Нью-Йорк Таймс», гэта гаворка пра санкцыі супраць беларускіх банкаў і калійкі. Таму чакае Лукашенко гэтага, але не толькі гэтага, таму што напрыклад, калі казаць пра санкцыі на калійку, то само па сабе рашэнне штатаў іх неяк замарозіць, і гэта важны момант, не адмяняць, а замарозіць. І ў штатаў ёсць такі механізм, і гэта добрая пуга. Вось з аднаго боку моркаўку Лукашэнку паказваюць, а з іншага боку, калі ты зноў возьмешся за старое, вось табе пуга. Адрозна ад еўразвязу, там Трамп можа хутка гэта вырашаць. Не трэба, каб там 28 краін паміж сабой усё гэта доўга узгаднялі. Дык вось, гэта само па сабе скасавання ці прыпынення амерыканскіх санкцый не надта шмат значыць, што ў практычным сэнсе для Мінска. Так, у піяраўскім сэнсе можна гэтым пахваліцца, але фішка ў тым, што трэба экспартаваць калій праз Клайпеду. Гэта найменшае лагістычнае плячо, і гэты шлях менавіта Лукашенко скарыстоўваў да падзеяў 20-го года, і ён бы з радасцю вярнуўся да гэтага шляху, бо праз Расію прадаваць калій гэта даражэй, навар значна меншы, даводзіцца тым жа кітайцам з вялікай зніжкай яго прадаваць. Таму ён вельмі б гэтага хацеў, і, напэўна, у яго ёсць такі спадзеў, што Трамп неяк працісне і Еўропу на змякчэнне пазіцый. Пакуль яны трымаюцца жорсткай лініі, там рыхтуюць чарговы пакет санкцыяў, і ў Вашынгтоне, як мы пабачылі, нечакана цвёрда выступілі еўрапейцы. Так што тут пакуль што цяжка прадказваць, наколькі Еўропа пойдзе ў фарватары Трампа. Хаця ў нейкай перспектыве гэта не выключана таксама. І вось у мяне да таго таксама пытанне, проста якія рызыкі для Беларусі, для нас, у першую чаргу, звычайных беларусаў, для беларусаў, якія выходзілі на пратэсты, якія сядзяць ужо шмат гадоў у турмах, іх колькасць там павялічваецца, так, за палітыку і палітвязняў саміх. Якія рызыкі мы трымаем? Бо ёсць меркаванне такое яшчэ, што так, сапраўды, што зараз яны будуць нешта дамаўляцца, і нейкія паслабленні, напрыклад, да Расіі нават, вось, яны могуць, там, паслабленні санкцый, я маю на ўвазе, яны могуць цягнічком пайсці далей там і за Беларусю. То бок, у нас там же санкцыі супраць Беларусі ад пачатку ж уводзіліся, так, менавіта праз нашу сітуацыю, не праз Украіну, праз, то бок, і мы не вырашылі свае пытанні яшчэ беларускія. Вось, якія рызыкі ёсць? Так, глядзіце, што тычыцца санкцый, то сапраўды, канешне, Пуцін, калі ён, напрыклад, трошкі зменшыць свае тэрытарыяльныя апетыты, ён будзе тады тым болей налягаць на тое, каб скасавалі санкцыі. І санкцыі за вайну лагічна здымаць сапраўды і з Масквы, і з Мінска, таму што хоць Мінск, хоць рэжым Лукашэнкі з'яўляецца суагрэсарам, але ўсё ж ён запляміў сябе ў меншай ступені. Усё ж беларускія войскі там не ваююць, і ракеты з восені 2022 года на украінскую тэрыторыю не ляцяць. Я думаю, што Лукашэнку таксама пэўных высілкаў каштавала пераканаць Пуціна, што лепей нас не ўцягваць, мы лепей там для цябе зборачным цэхам будзем, чым па нас будуць малаціць украінцы ракетамі, разнясуць там мазырскі НПЗ, і у вас не будзе бензіну. Гэта я так канструюю, але я цалкам лічу, што такога кшталту размовы паміж імі былі. Дык вось, што тычыцца вайсковых санкцыяў, то тут якраз яны могуць быць сінхронна знятыя, ці, напэўна, будуць нейкімі этапамі, часткамі здымацца. А вось, што тычыцца іншага, то сапраўды тут варта згадаць, што былі санкцыі. Ну, праўда, яны такія чыста сімвалічныя за самі рэпрэсіі, за здушэнне пратэстаў. Болей значныя гэта санкцыі за пасадку самалёта Ryanair і за міграцыйны крызіс. Зноў жа, вось, калі казаць пра міграцыйны крызіс, то
тут ёсць такая версія, што Путін гэтым кіруе, Крэмль гэтым кіруе, яму выгадна такім чынам весці гібридную вайну супраць Еўразвязу. Не зусім так. Я вярнуся да сваёй тэзы, што Лукашенко хоць залежны ад Пуціна, але не ёсць марыянетка. І ўсё ж сілавыя структуры, тыя ж памежныя войскі падпарадкоўваюцца непасрэдна Лукашенку. Ён сам, як стары памежнік, дарэчы, казырае і што трымае ў поўнай баявой. І сапраўды ёсць жа памежная вось гэта прымежная, дакладней, зона, куды там без адпаведнай паперы не патрапіць звычайны беларус, там мыш, можна сказаць, не праслізне, і натоўпамі ідуць гэтыя эмігранты. Натуральна, што калі б быў загад з самага верху, то памежнікі і іншыя сілавікі ўсё гэта хуценька б перасеклі. Таму я думаю, што пакуль што Лукашенко тут у яго асабістая помста. Ён жа гэтага не ўтойваў. Ён казаў, што з пятлёй на шыі, маючы тыя ж на ўвазе тыя ж санкцыі еўрапейскія, я вас бараніць ад гэтых мігрантаў не буду. І я думаю, што калі працэс пойдзе, то Лукашенко ў стане, калі не цалкам спыніць, то ў значнай ступені зменшыць гэтую плынь мігрантаў. Так, многія ідуць з Расіі, але ж вось у пэўныя перыяды беларускае міністэрства ўнутраных спраў казырала, што яны на нейкіх там нелегальных кватэрах накрывалі, так бы мовіць, гэтых мігрантаў, арыштоўвалі, дэпартавалі. Але гэта былі такія кропкавыя аперацыі. Калі захочуць, як яны зачышчаюць крамолу, калі б яны так пачалі гэтых нелегальных мігрантаў зачышчаць, то я думаю, што хутка б гэту праблему вырашылі ці зменшылі б яе маштаб. Таму тут будзе залежыць ад агульнага працэсу. Калі Лукашенко зразумее, што ёсць шанец і з Еўропай палепшыць стасункі, то я думаю, што ён можа даць такую адмашку і маштаб гэтага міграцыйнага крызісу зменшыцца. Што тычыцца вось гэта бану на авіяпералёты, то тут, ведаеце, у мяне такое меркаванне, што гэта болей ударыла па звычайных беларусах. Таму што Лукашенко і так не лётаў у Еўропу і не хутка яго запросяць, найхутчэй, што ніколі ўжо не запросяць. А вось простыя беларусы, яны ж цяпер з вялікімі пакутамі да тых жа сваіх сваякоў, якія апынуліся ў палітычнай эміграцыі, дабіраюцца. Цяпер вось, гэта яшчэ адна тэма балючая, што рэзка зменшылі літоўцы колькасць рэйсаў паміж Мінскам і Вільняй, і іншымі гарадамі. І з Гародніжа, з Магілёва хадзілі рэйсы. Гэта яшчэ адзін удар. Гэта такая, вось, як я называю, пабочка ад гэтых санкцый. І мне здаецца, і Белавія дэградуе, і гэтак далей. Гэта ж, зноў жа, бяспека пасажыраў. Гэта ж не толькі Боінг Лукашэнкі мае патрэбу ў якасных запчастках, а не ў нейкім самапале, але і іншыя самалёты. Таму ставіць пад пагрозу жыцці беларусаў, гэта, я лічу, безадказная палітыка. І гэтае пытанне, канешне, гэта трэба вырашаць па лініі ІКАО, вось гэтай міжнароднай федэрацыі авіяцыйнай, каб былі пэўныя гарантыі. Але вось сам па сабе гэты прэцэдэнт, ён, мне здаецца, збольшага вычарпаны, таму што саджалі ж самалёты, як вядома, з-за Рамана Пратасевіча, а ён цяпер ужо на іншым баку, і ніхто яго ўжо болей апазіцыянерам і праціўнікам Лукашэнкі не называе. Таму, калі пачаўся ў гэтай сферы нейкі працэс разрульвання сітуацыі, я думаю, гэта было плюсам для ўсіх беларусаў. Вось бачыце, вы кажаце, што наўрад ці там Лукашенко паляціць у Еўрасаюз, яго запросяць, і не лётаў ён увогуле, так? А ў нас у чаце людзі хвалююцца і пішуць, што так Беларусь вось тым вось гэтым, тое, што Трамп цяпер размаўляе з Лукашэнкам, тое, што ён зноў нібыта на павестцы, так і Беларусь могуць і запрасіць у Еўрасаюз, атрымліваецца, і не так важна, што робіць Лукашенко і працягвае рабіць. Не, канешне. Канешне, не. Хачу адзначыць, што гэта дэмакратычныя сілы. Вельмі не падабаецца мне гэта азначэнне, таму што не ўсе там дэмакраты, па-першае, па-другое, гэта па змаўчанні маюцца на ўвазе вось гэтыя замежныя штабы апазіцыі, а хіба ў Беларусі не засталося дэмакратычных сіл? Яны проста дрэмлюць. Я лічу, што менавіта ў Беларусі у нейкай перспектыве будуць самыя лёсавызначальныя падзеі разгортвацца. Але гэта так, лірычнае адступленне.
што тычыцца фразеологіі, часта даволі умоўныя нейкія шаблонныя тэрміны даводзіцца ужываць. Дык вось, дэмакратычныя сілы, наколькі мне помніцца, у адной з рэзалюцый канферэнцыі «Новая Беларусь», якая недавно ў Варшаве праходзіла, хаця хто чытае гэтай рэзалюцыі? Ну, я прачытаў, такая праца. Яны там абяцаюць распрацаваць дарожную мапу ўступлення ў Еўразвяз. Ну, яны шмат чаго распрацавалі, і ілюстрацыю уже як будуць праводзіць. Тут я зазначу ў дужках, што чыноўнікі аж на сёмым небе ад радасці ў Беларусі. Ну, на мой погляд, не з гэтага трэба пачынаць, калі гаворка пра нацыянальны дыялог. З ілюстрацыяй потым можна будзе разобраться. Я размаўляла на гэтую, дарэчы, вось прыпыню вас, размаўляла з людзьмі, якія топіць за тое, што вось трэба ўжо сёння размаўляць пра ілюстрацыі, прапрацоўваць гэтыя законы. Яны мне ставяць у прыклад ту ж самую там Чэхаславакію і што адбылося пасля таго, як там прагналі камуністаў, так, і што шмат людзей былі непакараныя, а гэтага быць не павінны, павінна быць справядлівасць і гэтак далей. Што менавіта сёння трэба казаць пра ілюстрацыі? Што вы адкажаце? Ну, я мяркую якраз, што нейкі жорсткі варыянт ілюстрацыі, ён можа быць не самым лепшым. Канешне, я разумею пачуцці тых, хто пацярпеў ад рэжыму, хто праз турмы прайшоў і гэтак далей. Хаця, дарэчы, участкі былых палітвязняў якраз, як не парадаксальна, у гэтым плане болей гнуткая позиция. Я думаю, что ўсё ж таки задача нацыянальнага прымірэння на важнейшая. І нават чыста практычна вычысціць усіх, хто служыў Лукашэнку там, да апошняга нейкага сержанта міліцыі, а хто тады будзе? Войска тое ж самае, афіцэрскі склад, напрыклад. І там, наколькі я ведаю, ёсць жа нейкія ў мяне кантакты ў Беларусі, там ёсць цвярозыя разумныя людзі, там не ўсе лукашысты, не ва ўсіх прарасійскія мазгі, я маю на ўвазе той же афіцэрскі склад беларускага войска. Просто натуральна ў іх спецыфіка службы такая, што асабліва трэба язык за зубамі трымаць. Таму тут павінен быць, калі ўжо казаць пра ілюстрацыю, вельмі такі ўзважаны, памяркоўны падыход. І калі браць тую ж Польшчу, тую ж Чэхію цяперашнюю, то так, з аднаго боку, там жорстка не зачысцілі, але затое цяпер там нармальнае палітычнае жыццё, і там былыя камуністы таксама займаюць даволі высокія пасады. Ну, гэта таксама людзі, і ў той жа Польшы дыскутуюць, напрыклад, пра спадчыну Ярузельска. З аднаго боку, ён увёў вайсковае становішча, быў дыктатарам, а з іншага боку, ён уратаваў ад інтэрвенцыі расійскай. Дарэчы, такі момант, я асабіста скажу, удзячны Ярузельскаму, бо я быў на вайсковых зборах у 1980 годзе, і аднойчы нас уначы ўзнялі па трывозе і кінулі да польскай граніцы. Ужо ўсё там раздавалі боекамплекты, і гэта была б жахлівая місія, канешне. Таму я удзячны вось за тое, што ўсё ж такі нас спынілі каля граніцы, каля мяжы, і сказалі, што адбой. Ну і дзякуй Богу, гэтага варвання не адбылося. Сапраўды, дзякуй Богу. Вернемся да тэмы. Каб разумець магчымыя перамовы, важна зірнуць на сістэму гарантыі бяспекі. Так? Спадар Александр, вось што ўяўляе сабой новая сістэма гарантыі бяспекі для Ўкраіны, якую сёння распрацоўваюць у Вашынгтоне? Што вы заўважаеце, што там важнае? Я яшчэ трошкі не дагаварыў да папярэдняе пытання, потым адкажу на гэта. Вось глядзіце, Беларусь у еўразвязе. Я прагаварыў толькі тое, што тычыцца памкнення ў дэмакратычных сілаў, і тут яшчэ таксама можна дадаць пару момантаў, таму што вось гэта, ведаеце, рыторыка наконт санкцыяў, яна стварае ўражанне ў многіх беларусаў. Дарэчы, сацыялогія паказвае, што гэта захады вельмі непапулярныя. Стварае, што гэта вось збеглая, як кажа Лукашенко, ён жа падлівае алею ў гэты агонь, збеглыя на вас наклікалі санкцыі, бачыце, Еўропа з задавальненнем іх пашырае, і нас там ніхто не чакае. І сапраўды, зноў жа звярнуся да сацыялогіі, растуць прарасійскія настроі ў беларусаў. Гэта трывожная тэндэнцыя, і пра гэта варта было б задумацца еўрапейскім палітыкам і вось тым самым замежным штабам апазіцыі. Зразумела, імкненне вось асабліва суседніх з Беларусю краін да так званай секюрытызацыі. Літва, маленькая краіна, у яе траўматычны досвед
жыцця пад акупацыяй гэтай імперыі, і калі у Вільні ўсюды руская гаворка, то натуральна ім становіцца нават на эмпірычным узроўні страшнавата, і яны пачынаюць, на мой погляд, не заўжды разумныя захады нават ужываць, перагінаюць кій. Дык вось задача дэмакратычных сіл гэтых ўсё ж такі тут пераламіць тэндэнцыю, каб гэта секьютарызацыя не засланяла пытання аб еўрапейскай будучыні Беларусі. І калі уступленне ў еўразвяз, пакуль кіруе Лукашенко, гэта нереальна абсалютна, то подвысить мобильность Беларуси, более визов, более автобусных рейсов, более открытых памежных пераходов, гэта можно было б зрабіць ужо цяпер, ужо зараз. І над гэтым варта працаваць, таму што логіка іншым разам мне не зразумелая з, напрыклад, польскага боку. Яны закрываюць памежны пераход, матывуючы тым, што ідуць нелегальныя мігранты. Але ж яны не ідуць з пашпартамі праз замежны пераход. Яны пракусваюць там гэты дрот калючы, ці па драбінах пералазяць праз эту агароджу, ці дамкратам узнімаюць гэтыя пліты, і такім чынам пранікаюць. Таму прычым тут памежныя пераходы? Мне здаецца, што з абодвух бакоў гэтая зацятасць, яна залішняя недарэчы. Таму тут трэба крытычна глядзець не толькі на тое, што робіць Лукашенко, тут усё зразумела, тут ужо кляйма няма дзе ставіць, але і на тое, што робіць Захад і што робяць замежныя штабы апазіцыі. Тут трэба сапраўды думаць над болей гнуткай лініяй паводзін. Таму што гэта галоўнае не насаліць жа Лукашенко, галоўнае, каб лепей было беларусам. І ў перспектыве ўжо па магчымасці сёння. Я вось вярнуся, дзякую вялікі, я вярнуся да свайго яшчэ пытання, так, наконт сістэмы гарантыі бяспекі для Ўкраіны. Што мы бачым, так? Я прыватна бачу, што Трамп, ён заклікае Пуціна быць рэалістам, так? Вось, ён гаворыць пра тое, што вяртанне Крыму, уступленне Ўкраіны ў НАТО, гэта ўвогуле немагчыма. У той жа час ён там абяцае нейкую вялікую колькасць зямлі там у краіне. Вось што адбываецца вось менавіта з гэтымі гарантыямі? Тое, што Трамп гаворыць, гэта, канешне, заўжды на 10 можна дзяліць, і потым у яго ж 7 пятніц на тыдні мы ўжо ў гэтым неаднойчы пераконваліся. Таму браць ягоныя асобныя заявы і на гэтым будаваць нейкую глыбокую аналітыку, ну, гэта недарэчна проста. Але для мяне відавочна, што вельмі ўдалым быў візіт у Вашынгтон Зеленскага, і вось гэта група падтрымкі ягоная там добра вельмі спрацавала, і мне здаецца, яны паўздзейнічалі на Трампа, бо змянілася ягоная рыторыка. І вось гэтыя два моманты, што варта найперш спыніць агонь, а не ісці ў пуцінскім фарватары. Вось мы хочам ліквідаваць там фундаментальныя прычыны гэтага крызісу. Гэта значыць, ён намёкам ставіць зноў, ён уже заважся, таксама змяніў рыторыку трохі. Раней ён казаў адкрытым тэкстам, што мы хочам словы такія, што не выгаварыць, зараз паспрабую, дэнацыфікаваць Украіну, там, то бок пазбавіць яе войска, паставіць марыянетачны урад. Ён пісаў артыкулы Пуціну, якіх называў рускіх і украінцаў адным народам. Цяпер ужо днямі ён сказаў, што гэта блізкія, братнія народы, суседскія народы. Ён уже не кажа пра гэту дэнацыфікацыю. Так што мы бачым, што пакрысе Трамп усё ж такі з падачы Зеленскага і еўрапейскіх лідараў уздзейнічае на Пуціна. Гэта будзе няпросты працэс, але ўсё не так змрочна, як выглядала да гэтай паездкі Зеленскага ў Вашынгтон. Не адбылося скандалу, які, як мы памятаем, у лютым, калі не памыляюся, калі першы раз Зеленскі туды да Трампа прылетаў. Цяпер не адбылося. Зеленскі пінжак, хай сабе такога вайсковага пакрою, але апрануў. Ну, яно таго варта. Калі пінжак дае гарантыі бяспекі Ўкраіны, то хай сабе будзе і пінжак. Мог бы і гальштук начапіць, можа, болей тамагаўкаў далі яму. Ну да. Так, але вось мне цікава, так, наконт таго, што Трамп заяўляе усё роўна мы вымушаны пра гэта размаўляць, вось, бо магчыма сёння мы дзелім на 10 ягоныя словы, так, нешта ўсё ж такі там з'яўляецца. Вось гэта шмат зямлі. Што азначае шмат зямлі для Ўкраіны ў кантэксце магчымых кампрамісаў?
Ну, шмат зямлі не будзе. Трамп жа з іншага боку ўжо сказаў, што пра Крым, я сваімі словамі, пра Крым трэба украінцам ужо забыцца. Праўда, у яго дзіўная логіка, і ён кажа, што там жа даўно была база падводных лодак яшчэ да Пуціна. Ну, гэта ён мае на ўвазе, для амерыканцаў фішка гэта падводныя лодкі, гэта ж увогуле база чарнаморскага флота. І сапраўды гэта была такая дурная дамова, якую Януковіч, наколькі я памятаю, падпісаў там на 50 гадоў, ці наколькі менавіта гэта база стала плацдармам уварвання гэтых зялёных чалавечкаў у 2014 годзе. Але я пра іншае хацеў сказаць. Дарэчы, ўжо амаль што няма гэтых караблёў расійскага флоту там у Севастополі. Збылося тое, што сказаў некалі украінскі памежнік, мы ведаем гэты трошкі нецэнзурны мем, і яны сапраўды пайшлі ў той бок, у Новарасійску цяпер хаваюцца ад украінскіх дронаў, так што не надта гэта база ім і дапамагае ў вайне супраць Украіны. Гэта па-першае. Па-другое, у Амерыкі ж таксама свае базы і ў Европе, і ў Японіі, але ж гэта не падстава там захопліваць Германію, таму што там наша база. Гэта нават Трампу, ён ужо нават, здаецца, ад Грэнландыі адмовіўся. А тым болей захопліваць на падставе таго, што там твае вайсковыя аб'екты, ну гэта нонсенс. Я думаю, што нехта яму пра гэта патлумачыць. Калі ж вяртацца да гэтай тэзы, пра шмат зямлі не будзе. На жаль, я думаю, што рэаліі вельмі суровыя. Зеленскі тут паміж молатам і кавадлам, таму што яму Канстытуцыя Украіны і грамадская думка не дазваляе ахвяраваць тэрыторыямі. Я думаю, ён мёртва будзе трымацца за тым, што без бою з рэштай Данецкай і Луганскай абласцей ён не будзе выводзіць войскі. Найхутчэй, што мне здаецца, што будзе нейкая, калі будзе дамова аб спыненні агню на лініі блізкай да той лініі судакранання, якая будзе рэальнай на той момант. Вось чаму Пуцін і хоча зацягнуць перамовы, каб не атрымаць новыя санкцыі для сябе, з іншага боку адгрызці яшчэ нейкія кавалкі украінскай зямлі. Вось такая ідзе тут схватка бульдогаў пад дываном і не заўжды пад дываном. Так што пабачым, як будзе далей развівацца гэты сюжэт. Усё вельмі востра, усё вельмі непрадказальна. Але яшчэ раз падкрэслю, усё ж такі і у Масквы нет столькі пораху ва ўсіх сэнсах, як яе прапаганда кажа. Сілы меншаюць, і санкцыі тыя ж працуюць, і проста страты у баях, усё ж добра б'юцца украінцы. І з іншага боку, ва Ўкраіны ўсё ж не тая падтрымка і не тыя людскія рэсурсы, каб дамагчыся пералому ў вайне. Таму так ці іначай да нейкага, можа ў пэўнай ступені пахабнага міру, калі ленінскімі словамі казаць, як ён пра берасцейскую дамову некалі казаў 18 года. Можа, у пэўнай ступені гэта будзе пахабны мір, але сапраўды, тут я згодны з Трампам, калі перастануць забіваць людзей, то гэта ўжо будзе вялікім дасягненнем. А Украіна, калі сапраўды тут шмат што залежыць ад Еўропы, калі яна атрымае годныя гарантыі бяспекі, то хай сабе скрываўленая, хай сабе са стратай часткі тэрыторыі, але рэшта мае добрыя перспектывы інтэгравацца ў еўразвяз, і калі будуць дамоўленасці пра тое, што не скарачаецца радыкальна украінская армія, наадварот захоўвае сваю баяздольнасць, то я думаю, еўрапейцы, яны цяпер прачнуліся, яны пастараюцца купіць болей зброі ў Трампа, які проста так ужо даваць не будзе. Але ў Еўропы грошы ёсць, так што хай купляюць і ўзбройваюць Зеленска, каб гэта быў, як нехта з еўрапейскіх лідараў сказаў, жалезны дзікабраз супраць Масквы, канешне. Дзякуй вялікі, спадар Александр. У нас ужо няма часу, але я не магу апошняе пытанне не задаць. Мы тут шмат уже пра што з вами паразмаўлялі. У тым ліку пра тое, што вось Пуцін там уцягвае Лукашэнку ў вайну, тым часам Трамп там спрабуе уцягнуць яго ў гэты вось працэс міра, так, будучага, спадзяюся. Якую ролю могуць адыграць вучэнне «Захад-2025» і ядзерныя пагрозы Масквы і Мінска для рэгіянальнай бяспекі і ўвогуле на ўвесь гэты працэс перамоваў, што нібыта ўжо там павярнуліся да Лукашэнкі, там з ім ужо хочуць нейкі кантакт мець, так? Вось, і ці рэальна, што гэтыя сігналы уяўляюць небяспеку для суседзяў і змяняюць, ну, нейк дыпламатычныя сцэнары? Ці можа такое адбыцца?
Рызыкнуў сказаць, што на мой погляд нейкія правакацыі супраць суседзяў падчас гэтых манеўраў малаімаверныя, яны блізкія да нуля. Там ёсць, канешне, у украінцаў траўма лютага 22 года, калі менавіта з беларускай тэрыторыі было ўварванне гэтай бліцкрыг, які яны сарвалі ўрэшце пуцінскі. Але цяпер, глядзіце, па-першае, яны там вялікія ўмацаванні зрабілі, трымаюць там 10 ці 15 тысяч салдат на пастаяннай аснове. І няма такой канцэнтрацыі. Цяпер жа ўсё бачна са спадарожнікаў. Амерыканцы і тады папярэджвалі Кіеў у 22 годзе, што будзе вайна, але там не ўсе ці не да канца ў гэта верылі. Так што перакінуць непрыкметна вялікую колькасць войскаў немагчыма. І цяпер няма такой крытычнай колькасці нейкіх там эшалонаў з вайсковай тэхнікай, жывой сілай з Расіі. Ды і такога рэзерву ў Пуціна няма, таму што з'ядае ўсё гэта украінская мясарубка. Ну і ўрэшце Лукашенко, я ўжо сёння казаў, што ён жа не зусім марыянетка, ён не зацікаўлены цяпер цвяліць суседзяў, псаваць вось гэту перспектыву дыялогу з Вашынгтонам. І я думаю, што гэта ягоная ініцыятыва адвесці гэтыя манеўры ў глыб краіны. Як сказаў міністр Хрэнін, асноўныя будуць этапы праводзіцца на Барысаўскім палігоне. Гэта, як вядома, аж за Мінскам яшчэ болей на ўсход. Так што гэта далёка да заходняй граніцы, далёка да украінскай мяжы. Ну а што тычыцца гэтай ядзернай зброі і арэшніка, Хрэнін пра гэта згадаў, але заўважце, якая фармулёўка: адпрацоўваць пытанні планавання прымянення. То бок яны проста на паперы. Арэшніку ў Беларусі дакладна няма, пад пытаннем нават, ці ёсць тактычная ядерная зброя, ці гэта проста іпса супольная крамлёўская і афіцыйнага Мінску. Не выключана, што гэта толькі другое. Таму пужалкі пужалкамі, я думаю, што вялікага страху ад гэтых манеўраў не будзе. Хоць увогуле, канешне, беларускі вось гэты балкон, гэта патэнцыйна вельмі небяспечная рэч. Я думаю, што менавіта гэта у ліку іншага прыцягвае увагу адміністрацыі Трампа да Беларусі. Ідзе спаборніцтва вось за гэты беларускі балкон. Дзякуй вялікі, мы будзем сачыць за навінамі. Я хочу сказаць, падзякаваць нашаму госцю сённяшняму. Нагадаю, што сёння у гасцях Еўрараду быў палітычны аналітык агенцтва «Позірк», гаспадар Александр Класкоўскі. Для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі, будзе яшчэ новы эфір.